сказаў папа. Разглядаем ватыканскія дакументы разам з братам Вадзімам Войцікам. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння мы з вами распачынаем новы цыкл перадач. Як заўсёды, у верасні выходзяць нейкія новыя катэхезы, агульнакультурныя перадачы, а таксама перадачы, якія дапамагаюць нам з вами лепш разумець нашу хрысціянскую рэчаіснасць. Гэтае пытанне ўзнікла ў мяне ў адзін з дней, калі я адкрыла католік Бай і ўбачыла чарговы дакумент, афіцыйны, сур'ёзны, касцёльны, і пачала яго чытаць. І тут у нейкім моманце я спынілася і зразумела, што не ўсё мне дакладна зразумела як простаму чалавеку. І мабыць, так адбываецца не толькі са мной. Што ж нам рабіць? Як разабрацца з усімі тымі сур'ёзнымі і, можа быць, важнымі дакументамі, якія выпускае наш каталіцкі касцёл не толькі ў Беларусі, але і ў Рыме, якія перакладаюць на беларускую мову са спазненнем трошкі, каб нам не прапусціць нешта важнае. Мне падаецца, калі ўзнікае такое пытанне, трэба знайсці таго, хто можа нам дапамагчы ва ўсім гэтым стосе важных словаў разабрацца. І таму мы запрасілі ў нашу студыю чалавека, які хіба што першым трымае ў руках дакумент у арыгінале. Гэта брат Вадзім Войцік. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны аман, вітаю сардэчна ўсіх. Брат Вадзім, вось я сказала, што вы першы трымаеце ў руках дакументы на італьянскай мове, а можа нехта не ведае чаму. Дзе вы служыце? Нясу паслугу ў апостальскай анунцыятуры, таму сапраўды ёсць магчымасць, калі толькі выходзіць новы дакумент якісьці папы рымскага, то ўбачыць выданні такія на розных мовах, што да нас прыходзіць таксама ў Мінск. Вось таму, як бы прадстаўніцтва Святога Айца ў Беларусі. Вось там служу. Мы гэта ведалі, таму я менавіта да вас і звярталася, і вельмі цёшуся і дзякую вам за тое, што вы адгукнуліся на наш такі заклік. І гэта сапраўды будзе не адзіная перадача. Мы спадзяёмся, гэта будзе доўгі цыкл, у якім мы з вами разам будзем разбірацца, што ж там важнага прагучала, што нам не варта прапусціць. Дарэчы, у нашым 3-м тысячагоддзе ці мае касцёл што сказаць вернікам? Вось 3-е тысячагоддзе. Ужо сапраўды існуе касцёл столькі гадоў і пастаянна ад самага пачатку нешта кажа. Да, вось Пётр, это быў першы папа, цяпер уже маем 260, бадай 7-га наступніка Пятра, і пастаянна з самага пачатку касцёла выдаюцца нейкія такія важныя пасланні. Да? То, што касцёл нешта гаворыць, але не толькі кажа, але таксама піша гэта, піша і можна сказаць, што паведамляе, рассылае таксама іншым, да? Касцёлам, супольнасцям. І пастаянна гэты працэс, як бы ўжо час мінае, ёсць новыя сродкі, тэхнічныя таксама, але пастаянна далей трывае гэтая як бы прадукцыя, і гэта можна сказаць, што вось пасланне, да? Што касцёл гаворыць пастаянна і ўвесь час актуальную адзіную навіну, которая самую прыгожую і самую каштоўную для ўсіх хрысціян, для ўсяго свету пра воскресення Езуса. Вось, і насамрэч інтэнцыя дакументаў афіцыйных, папскіх, можа быць, яны не заўсёды для нас простыя і лёгкія па форме, але інтэнцыя такая, данесці пасланне Хрыста, веры, вось гэтай, да, у наш кантэкст, у сучаснасць. І часы ідуць, вось ўжо 3-е тысячагоддзе, і пастаянна касцёл мае і будзе мець нешта сказаць, і ўвесь час нанова інтэрпрэтаваць, падаваць, расказваць, вось абвяшчаць гэтую навіну, так? Але ў канкрэтнае жыццё людзей. Таму это дакументы розныя, яны маюць вельмі такую шматгранную тэматыку,
шматгранныя таксама розныя аспекты, якіх датычаць. Ці гэта можа быць, напрыклад, маральнасць, ці гэта сацыяльнае жыццё, палітычнае, ці гэта таксама жыццё сям'і, да, сакраменты, розныя рэчы. Вось, папы рымскія як бы такім чынам нясуць вось это навучанне Хрыста ў наш сучасны свет. І гэта яшчэ вельмі шмат, што пастаянна касцёл мае што казаць, увесь час гэта развіваецца таксама яго навучанне. То бок, калі я правільна зразумела, гэта пра актуальнасць Евангелля ў сучасным свеце. Так, свет патрабуе як бы пастаянна аднова абвяшчэння, да, евангелізацыі, як бы абвяшчэння Евангелля, але таксама актуалізацыя, каб рабіць у наш час нашим людзям, новым пакаленням, якія прыходзяць, таксама як гэтым жыць. То есть это не просто, што пераказваем тэорыю, але толькі сучаснымі новымі словамі, да, новымі сродкамі, але мэта якраз такі дакументаў нейкім чынам, нейкі аспект вось дакрануцца, каб это ўцелавіць, каб паказаць штосьці, што касцёл, які, мы верым, што вядзе Дух Святы, касцёл, папа рымскі, таксама это, як кажуць, вікарый Хрыста, да, на зямлі. Вось, і таму ён гэтай эмоцыяй сваёй улады духоўнай аўтарытэтам выдае некаторыя, так на афіцыйным, мы кажам пра афіцыйныя дакументы, на такім узроўні дзеля таго, каб зрабіць нанова актуальным для нас. Да? То, што было калісьці, вядома, Святое Пісанне, оно нязменнае пастаянна, але ёсць пэўныя у нас умовы, да, которые змяняюцца пастаянна. Напрыклад, вось тэхналогіі, якія, дзякуючы гэтай тэхналогіі, што Радыё Марыя існуе, таксама, да, нясе Евангелие, нясе гэтае слово святло Хрыста, і таксама вось і навучанне касцёла. Вось, хоча зрабіць, да, актуальным, распавесці нанова. І гэтае пасланне як бы даць свету і даць людзям усім. Дакументы, якія выдае папская курыя, маюць розныя назвы, і для нас, звычайных вернікаў, гэта не заўсёды зразумела. У чым гэтая розніца паміж энцыклікай, булай, якія яшчэ дакументы існуюць, як нам разабрацца? Насамрэч, назва зазвычай пішацца на лацінскай мове. Так, гэта таксама даўняя традыцыя, што калі чытаем якісь дакумент, то можам убачыць тытул. Напрыклад, папа Францішак выдаваў «Евангелii Gaudium», там, да, радасць Евангелия, але тытул пішацца на лацінскай мове, это як бы першыя словы гэтага тэксту. Вось, але сапраўды вы кажаце пра тыпы, да, пра віды дакументаў розныя, што ёсць энцыклікі, ёсць апостальскія адгартацыі, ёсць пасланне, апостальская ліст звычайны, альбо існуе апостальская канстытуцыя ці булы. Вось, гэтыя розныя віды дакументаў вельмі важна паглядзець, што яны ўсё ж такі не аднолькавыя і па зместу, і па, як бы змястоўнасці, але таксама і мэтах іх, да, у тым, што ў іх унутры. Які змест, якая мэта, таму важна іх ўсё ж такі паспрабаваць адрозніць, да? Таму можам гэта зрабіць. Дапамажыце нам. Вось, напрыклад, энцыкліка, да? Ёсць такое слово. Вельмі часта, мне падаецца, што нават калі кажуць пра які-небудзь дакумент папы, то часта кажуць энцыкліка, хаця бывае, што там апостальская адгартацыя, але ўсё адно кажуць энцыкліка, бо гэта насамрэч такі асноўны від папскага такого вось слова, навучання, да? І ён мае вялікую вагу дактрынальную. Можна сказаць, што гэта нейкае такое вось пасланне маральнае, духоўнае, да, для свету. Калісьці вось само слово энцыкліка, это вось слово цыркулярны. Цыркулярны это як бы по кругу, па ўсім раздаць. Ад самого пачатку гісторыі касцёла гэтыя лісты, энцыклікі папа выдаваў, і усе развозілі па розных супольнасцях касцёла, да? То есть кожны, і это было біскупам, для біскупаў. Каб біскупы ўжо распаўсюджвалі далей у сваіх касцёлах. Вось, і сёння часы змяніліся, вось якраз пра то, што мы кажам пра трэцяе тысячагоддзя, і ўжо новыя дакументы, которые энцыклікі, якія папа выдае, гэта ўжо не толькі для супольнасці касцёла, а для ўсяго свету, для людзей добрай волі. Да? То есть тыя, хто хоча чытаць, зазвычай свет прымае папскае навучанне, то есть цікавіцца гэтым. Чытае, глядзіць, потом альбо крытыкуе, альбо нейкі натхненне чэрпае. Вось, дык энцыкліка, скажем так, это асноўны від, гэта пасланне да ўсіх вернікаў і да ўсяго свету на нейкую крэсленую тэму, што датычыць хрысціянскай маральнасці, духоўнасці
альбо нейкага аспекту важнага, да, то есть можно сказать, что это мае такой найвышэйшы ранг у іерархіі дакументаў, энцыкліка, это самое важное. Яно перадае папскую пазіцыю. Папскую пазіцыю, да, это як быццам бы, што нейкая думка, нейкая, ну, нават это можа штосьці больш, это больш штосьці шырокае, не просто папская пазіцыя, але это ўжо як быццам бы нават з узроўню зразумення ввогуле касцёла, да, ввогуле Евангелія, інтэрпрэтацыі, закранае нейкае важнае пытанне грамадскага жыцця, маральнасці ці чагосьці, так? То есть энцыкліка, ну, гэта важны і змястоўны дакумент. Зазвычай яны вельмі вялікія, там больш чым 200 сторонак, напрыклад, да? І маюць такое вельмі грунтоўнае значэнне для вось то, што папа кажа, канкрэтнае слово. Напрыклад, Ян Павел II, калі быў абраны, то першае, што напісаў энцыкліка Redemptor Hominis. І ён вельмі моцна звярнуў увагу на адкупіцель чалавека, што Христос адкупіў чалавецтва, да, ён пастаянна таксама гэта далей гэту сваю, это можна была энцыкліка, то есть праграмны ягоны дакумент, да. Вось, таксама папа Бенедикт першы дакумент, які выдаў, калі стаў папам, это быў Deus Caritas Est, пра любоў. І ён убачыў вось гэты аспект любові, да, што это самае важнае ў хрысціянстве, што Бог ёсць любоў, і нас таксама кліча да любові, каб любіць. Але гэта адказ, бачыце, на сучаснасць, таму што папа заўважыў, напрыклад, што ёсць нейкія там тэндэнцыі розныя да павярхоўнасць падыходу да любові. Да, нейкае такое вось, можа быць, альбо робіць это плоскім, альбо змяняюць. Неяк так, вось, напрыклад, вельмі шмат пасля 60-х гадоў, пасля сексуальнай рэвалюцыі, стала ўжо больш нашмат распусты, разбэшчанасці, развязнасці, такой свабоды. Скрыўленне такое. Да, скрыўленне пэўнага. І папа як бы адразу пасланне, вельмі это цікава, што яго энцыкліка першы такі афіцыйны дакумент, і ён на тэму любові, ніхто не чакаў гэта. Што вось якраз ён там разважае менавіта пра агапе, пра эрос і пра філія, да, пра ўсе гэтыя віды любові, што ўсе паходзяць ад Бога. Такім чынам ён то, што ў сучасны свет перажывае, хоча як быццам бы накіраваць, паказаць вось, што глядзіце, чалавек адыходзіць ад Бога, але насамрэч крыніца та любові ўсёй у ім. Папа Францішак, энцыкліка ягоная вельмі такая, ну, славутая, которая стала яго таксама дакументам вельмі важным, это Laudato Si, да, на тэму экалогіі, на тэму, ну, як бы пра навакольнае асяроддзе. Чаму? Таму што якім чынам мы Евангелие уцелаўляем, інтэрпрэтуем у сучасным свеце, у свеце, калі многа шмат прадукуецца, шмат вытворчасці, шмат усяго адкідваецца, марнуецца. І таксама заўважыць, што прырода і увогуле наш свет, ну, навукоўцы цяпер пастаянна, да, адкрываюць, што і глобальнае пацяпленне, і розныя такія тэндэнцыі, на якія варта шукаць хрысціянскі адказ таксама, якім чынам дзейнічаць. Вось, і это было слово папы з пункту гледжання, ну, Езуса таксама, да, хрысціянскага, таму што, ну, Евангелие вообще стварэння, увогуле, што это ўсё стварэнне пайшло ад Бога таксама. І гэта было слово для свету, таксама для касцёла і для свету, да, як перажываць вось цяпер наш кантэкст. Ну і папа Леў, который ўжо цяпер наш актуальны пантыфік, таксама напісаў энцыкліку, выдаў ужо Magnificat Humanitas, это як бы цудоўнае чалавецтва, і яно датычыць якраз такі актуальнага штучнага інтэлекту, які паўсюдна уваходзіць, да, ў карыстанне, мы ім пастаянна, ну, маем з ім дачыненне, так? І гэта як бы з аднаго боку папа Леў кіруе сваё слова, то есть ён заўважае, што ёсць такое ў свеце, і як да гэтага падысці з пункту гледжання Евангелія. Да, якім чынам вось хрысціянам, напрыклад, гэта выкарыстоўваць, як да гэтага ставіцца. Напрыклад, там это не азначае, што адразу адкідаць, крытыкаваць, але таксама заклік да нейкай развагі, да нейкага такого стаўлення, ну, сур'ёзна, каб это служыла любові, дабру, вось, і, ну, таксама і з пункту гледжання веры, але ўвогуле дабра чалавецтва усяго. То есть, бачыце, это такое слово, якое мае вагу, такое значнае, і нейкі вось канкрэтны аспект аналізаваны, да, і падрыхтаваны канкрэтныя вось даследаванні, і пасля папа выказваецца. Это энцыкліка. І накіраваны для шырокага кола, так, для людзей. Перш за ўсё, канешне, это для касцёла таксама, да, але ён накіраваны, скажем так, да, энцыкліка это самы шырокі. Як бы па аўдыторыі там усе павінны, ну, не павінны, але яны могуць закліканы да таго, каб з гэтым знаёміцца. То есть папа кіруе слова да ўсіх, да свету, насамрэч, не толькі да касцёла, што
тим касцёл будзе так, а свет не. Ён кажа это свету, як быццам бы некая такая заахвота і такое слово айцоўскае, слово, которое Дух Святы подказвае, што трэба нешта сказаць цяпер, да, нешта актуальнае, тут патрабуецца хрысціянскае бачанне на гэта. Вось, гэта энцыкліка. То есть мы сказали, што да, агулам нейкі аспект бярэцца, але заўсёды маральнасць і духоўная вось это вось як бы інтэрпрэтацыя сучаснасці некага такого вось жыцця, да, нашага. І наступны від дакумента, які бывае, апостальская адгартацыя. Адгартацыя, ввогуле слова экзортары лацінскае азначае заахвочваю, заклікаю, да? То есть это нейкі від уже дакументу менш такога урачыстага, не на такім узроўні, што энцыкліка падпісана, гэта азначае, што сапраўды нешта такое значнае, это падзея, потом яна там прэс-канферэнцыі робіцца, аналізуецца тэкст, чытаецца, рассылаецца. Адгартацыі таксама, калі выдаюцца, гэта такая істотная падзея, але яны з'яўляюцца менш такімі урачыстымі, а больш пастырскімі. То есть маюць характар пастырства, это значит, што нейкі аспект тут касцёла закранаецца ўжо. Жыцця касцёла, таксама і свету ускосна, але зазвычай гэта нейкая рэфлексія святога айца і жаданне падбадзёрыць, заахвоціць, падтрымаць у нейкіх такіх вось праявах нашай штодзённасці. Напрыклад, глядзіце, ёсць такая вельмі цікавая адгартацыя апостальская, якая, папа Францішак я выдаў у 2016 годзе «Аморис Летыція». Гэта таксама працяг то, што папа Ян Павел II калісьці ў 84-м «Фамілярис Консорціо», гэта датычыць жыцця сям'і, сямейнага жыцця, да? Жыцця сужонкаў, таксама вось гэтыя справы, як нараджэнне дзяцей, выхаванне дзяцей, адукацыя. І ўвогуле пра тое, што вось план Бога які для чалавека, да? Мужчына і жанчына стварыў іх, вось, і такі план. І так пункт гледжання касцёла. Сучасна, як перажываць у сям'і, веру, жыццё. Гэты дакумент цікавы, што апостальская адгартацыя, ён не зацвярджае, няма такого, што ён нейкія там змяняе нормы, так, касцёльныя. Мы про это паговорым, наступны там від будзе канстытуцыя. А апостальская адгартацыя это больш заахвота для... Вось ён дае слова, которое варта паразважаць над гэтым. Варта і спрабаваць таксама уводзіць у жыццё. Ёсць іншыя адгартацыі. Напрыклад, «Gaudete et exultate» гэта была датычыла святасці. То есть папа Францішак захацеў таксама выдаць асобны дакумент, апостальскую адгартацыю, даволі такую таксама, яна не маленькая па зместу, наконт таго, што ўсе пакліканы да святасці. І што касцёл уже ў 60-х годах так сцвердзіў, што светскія людзі усіх станаў, усіх там прафесій розных, усе маюць быць святымі. Гэта таксама нейкі такі задума Божая. Не то, што там толькі жыць там верай, духоўнасцю там для папаў, біскупаў, святароў кансакраваных, а мы там падумаем. Ён кажа пра пакліканне і ролю святасці ў сучасным свеце для светскіх людзей. Да? Як гэта ў кантэксце. І там вельмі цікава, таму што папа апісвае бытавыя вельмі рэчы. Ён кажа, што у чым святасць, напрыклад, заключаецца? У тым, што чалавек цярпліва там ходзіць штодзённа на працу, пазней вяртаецца, прыносіць хлеб сваім дзецям, там выслухоўвае. Там вельмі проста такія жэсты. І ў гэтым як бы святасць не ў вялікіх нейкіх рэчах, а ў звычайнай штодзённасці, якая нясецца вось у перажываці з Христом. Бачыце, гэта як бы такое падбадзёрванне. То есть апостальскі вось такі вось пастырскі тон, што ён кажа, я хочу вас заклікаць да святасці ў гэтым моманце. Може, таму што святы Отец як бы ўбачыў. Таксама была Христус вивит да моладзі, апостальская адгартацыя. Это таксама як вынік сіноду. То есть могуць быць адгартацыі як бы таксама падсумаваннем таго, што ў касцёле адбываецца сінод, біскупы разам з'язджаюцца і абмяркоўваюць нейкія пытанні. Вось, як было это датычыць моладзі, выйшла таксама адгартацыя. Выйшла таксама, напрыклад, у Бенедыкта XVI пра Еўхарыстыю, таксама, да? Альбо пра Божае Слова, вербум доміні. То есть маем гэтыя вось канкрэтныя нашыя, нейкія такія вось рэчаіснасці, як сям'я, як Еўхарыстыя, як важна святая імша кожны дзень, да? Што яна здзяйсняецца. Нядзельная святая імша, напрыклад, Отец Ян Павел II святы, таксама апостальскі ліст Діес Доміні. Да? Это ўжо трошку іншае. Вось, то бок адгартацыі датычаць нейкай больш вузкай тэмы і шырока як бы раскрываецца аспект таксама для нас, для сучасных хрысціян, якім чынам гэта перажываць. Вось жыццё ў сям'і, вось моладзь, якая шукае, якая мае шмат сумневаў,
якая таксама святы Отец, напрыклад, Францішк заўважаў, што наколькі важна слухаць моладзь, і таксама паміж пакаленнямі важна, да, што вось пажылыя людзі, каб іх дацэньваць, і гэтая сувязь, каб мудрасць перадавалася. Вось то ён як бы сам, як такі пажылы чалавек уже казаў гэта да моладзі прамаўляў, але быў малады духам. І это ў адгартацыі, калі чытаем у дакуменце, яно адчуваецца. Яно як быццам бы так прамяняе гэтым. Таму што, дарэчы, Христус Вівіт адно з самых такіх дакументаў, якія лёгка вельмі чытаць. Там вельмі маленькія каротенькія пункты. Зазвычай любы дакумент папскі складаецца з нумароў. То есть там ёсць падзелена на главы, на раздзелы вялікія, падраздзелы можа нейкія, і канкрэтна там вось один пункт, і потом 2, 3, і потом лёгка знаходзяць нейкія там разважанні. Ну, зазвычай там вельмі шмат цытат біблійных, то есть это заўсёды, бачыце, бярэцца Евангелле і даецца інтэрпрэтацыя сучаснасці сённяшняга нашага жыцця, штодзённасці існавання, вось якраз Евангелле. Вось таксама ёсць аднасенне да розных, ну, твораў касцёла ці святых іншых, да, і таксама папярэдніх папаў. Таксама можам заўважыць ва ўсіх дакументах, што ёсць пастаянна гэтая лінія працягу. То есть няма такого, што нешта новае, а пастаянна пераймальнасць. Да, пераймальнасць. Са старога чэрпаем і развіваем гэта. Вось, то бок апостальская адгартацыя мае вось такі характар, троху меншай рангі, не такі сур'ёзны і такі неўзнёслы, а больш тон, вось як такое заахвоты, падбадзёрванне. Практычны можа быць, да? Больш практычны таксама. Ну і датычыць нейкага такого аспекту канкрэтнага. Ёсць рэкамендацыі, да, як гэтым жыць. Што не азначае, што это такая вось, як быццам некаторыя думаюць, што папа сказаў, то значыць, што так павінна быць. Абавязкова да выканання, ну, да? Як быццам бы, можа быць, у нас такая ментальнасць трошку, нават это вот, што па-руску кажуць непагрэшымасць папы, да? Беспамылковасць, як бы, тут справа такого, што святы Отец не памыляецца, калі такое навучанне афіцыйнае ён выдае, энцыклікі, адгартацыі, але ў справах веры і маральнасці. А не то, што некаторыя інтэрпрэтуюць это адразу трошку інакш. Таксама і тут дакумент не азначае, што вось мы прачыталі ўсё, цяпер толькі так. Але папа дае нейкую накірунак. Да, інтуіцыю, накірунак. І мне калісьці спадабалася вельмі, вось адзін біскуп польскі, ён казаў так, што а чаму папа вось выдае это дакументы? Навошта вот, вообще ён гаворыць пастаянна? Уявіць сабе, навошта гэты голас пантыфіка? І ён сказаў так, што ну, добра, просто каб мець рэальна арыенцір такі канкрэтны, просто калі б кожны біскуп пачаў гаварыць нешта, то чалавек бы мог уже згубіцца. Туды б, ну, не было магчымасці. А тут ёсць канкрэтны адзін голас Петра, як такога аўтарытэту, да? Вось фундаменту еднасці касцёла. І такім чынам гэта для людзей святло. Але это заўсёды мае характар вось такі, што у свабодзе дзяцей Божых. Да? І поэтому Аморис Летыцыя там было такі спрэчны один пункт наконт 8 раздзел. Там заўсёды абмяркоўвалася, да, калі мы вучыліся таксама на тэалогіі у Польшы, у Італіі, там папа прапануе паразважаць над тым, каб, напрыклад, адкрыць магчымасць для тых, хто ўжо, напрыклад, не жыве ў сужэнстве, у другім сужэнстве адкрыць магчымасць для сакраментаў. І некаторыя это адразу зінтэрпрэтавалі вельмі хутка, як быццам бы папа нешта хоча змяніць у кананічным праве, у нормах, і што вось так Отец Святы сказаў, то трэба рабіць. А это просто насамрэч было заахвота паразважаць, увогуле і падумаць, але там нічого не было зменена. Ну, так бы, да, з практыкі. Ну, то есть это дзесьці такі дакумент, который мае характар, да, трошку больше. Не толькі, конечно, вядома, датычыць нашага, каб мы это уцелаўлялі. Але наступны від дакумента, які хочу сказаць, это апостальская канстытуцыя. Вось ён уже мае вагу нарматыўную. То есть закон. Да, і ён змяняе, але апостальскія канстытуцыі, напрыклад, то, што было апошняе, рэформа там рымскай курыі, там былі такія прэдыкаты евангеліум, альбо што датычыць там кардыналаў. Апостальскія канстытуцыі больш змяняюць для унутры касцёла. Гэта такія нормы, якія даюцца, да, для функцыянавання. Напрыклад. Структурныя. Напрыклад, папа Францішак выдаў калісьці Veritatis Gaudium, такую апостальскую канстытуцыю, і ён змяняў проста, ну, там, прадпісанні наконт навучання ў тэалагічных факультэтах, у семінарыях, так званая рацыё фармацыёніс, то бок там, які павінен быць план фармацыі святароў, да? Это для ўсяго касцёла ёсць, такое распрацаванае.
Вось, і это апостальская канстытуцыя. Таксама папа калісьці Павел VI, святы, таксама пасля сабору выдаў там якісьці дакумент канстытуцыю, якая змяняла парадак літургіі гадзінаў. Да, то есть перад сабором было інакш, а тут так, ён зацвердзіў новы парадак. Вось, то есть это канкрэтныя вельмі практычныя і дакументы, якія таксама не маюць вялікага, ну там, яны даволі заўсёды сціслыя і датычаць нейкага вось таксама практыкі ў касцёле. Да, менавіта тое, што мы ўнутры, як перажываем наша, дзеля чаго? Дзеля структуравання, дзеля того, каб быў канкрэтны парадак орду, да, не то, што там просто кожны робіць, што хоча, але ёсць вызначаныя нейкія нормы. То есть гэта ну, скажем, юрыдычны характар маем, больш апостальскай канстытуцыі, і мы іх, ну, не прачытаем. То есть там здаецца, што ў спісе гэтых афіцыйных дакументаў на католік бай іх не будзе апостальскай канстытуцыі. Там больш энцыклікі, адгартацыі. Это трэба адмыслова шукаць, да? Да, ну, на Ватикан ва ёсць усе дакументы абсалютна, усе любыя можете знайсці. Але да, яны датычаць больш як бы, ну, такі характар тэхнічны. Трошку не для нас, а больш для функцыянавання ўнутры касцёла, да? Я усміхаюся, тому што адразу мне прыйшоўся прыклад у галаву такі. Я так атрымалася, што ў мінулым годзе у мяне атрымалася трапіць у Іспанію, і я зайшла ў касцёл, і ішла імша. Не, я прыйшла да імшы. Ну, я была ў касцёлах і падчас імшы акуратна заходзіла, але і ў нядзелю адмыслова прыйшла у LGMC ў касцёл. І нішто не зашкодзіла мне разумець імшу, тому што парадак святой імшы быў класічны, і я спакойна па-беларуску сабе ў галаве малілася, прыйшла да камуніі з усімі. Ну, карацей, разумееце, гэта вот, мне падаецца, да? Да, это таксама прыклад такі. Канешне, потому што менавіта, ну, дакументы, што рэгулюе канстытуцыя, умоўна кажучы. Калісьці была імша святая да сабору, мы ведаем, што не было так, што як цяпер святар да людзей, і што як бы вакол Хрыста у воскрослага, да, такая сход разам святкуе гэту таямніцу смерці ў воскресенні Езуса. А раней было, напрыклад, вось да алтара, на ўсход дакладней было павернуты, то есть святар, там алтар і людзі вернікі таксама. І гэта дакладна змены, якія адбыліся пасля, ну, на саборы ватыканскім другім, таксама это змешана ў гэтых канстытуцыях саборных. Вось, і гэта таксама цікава, што сабор мае, нават гэтыя канстытуцыі саборныя маюць найвышэйшую рангу, увогуле вышэй нават яшчэ за папу. То есть, калі ёсць сабор, то вось это самае вялікае, самае значнае, самае ўрачыстае абвяшчэнне. І вось гэтыя дакладна канстытуцыі змянілі то, што вось святая імша цяпер ёсць такая, і яна па ўсім свеце ёсць аднолькавая, такія там часткі, да? Ну што, акт пакаяння, пасля Божае Слово выслухоўваем, пасля Еўхарыстыя і ў канцы ўжо разаслання. Это ў кожным святая імша у любой кропцы свету будзе такая самая. Так, ну існуе яшчэ адзін від дакумента афіцыйнага. Апрача энцыклікі, адгартацыі, апостальскай канстытуцыі, ёсць таксама апостальскія пасланні альбо лісты, ліст. Ліст, само ўжо азначэнне акрэслення ліст азначае, што хтосьці піша, но там не будзе зашмат. Там спакойна так вось штосьці то, бо гэта больш ужо асабіста святы Айцец вырашае нейкую там справу, ну, напрыклад, парушыць нейкае пытанне. Вось быў ліст вельмі прыгожы і такі патрэбны падчас пандэміі, калі папа Францішак напісаў пра святога Юзефа, Патріс Корде, ліст, да? І там пра пабожнасць да святога Юзефа, пра адносіны з ім, вось як можна будаваць, і наколькі ён вось гэты святы апякун, вось на гэтыя цяжкія часы, на складанай сітуацыі, вось як апякун, таму што там быў юбілей святога Юзефа, таксама юбілейны год. Так, ёсць лісты, пасланні моту пропріо, так званыя. Это азначае па ўласнай ініцыятыве. Да? Святы Айцец можа штосьці як бы выдаваць то, што ён лічыць мэтазгодным. То бок это не рашэнне сінода ці там іншых нейкіх там дыкастэрый, а больш это ён захацеў. Напрыклад, таксама быў нейкі ліст прысвечаны паслузе катэхетаў. Таксама моту пропріо. І моту пропріо зазвычай, ну, штосьці таксама і абвяшчае, і нейкія можа там надаваць нормы. Зазвычай каротенькі дакумент, который датыч нейкага там вузкага аспекту да жыцця касцёла. І ўрэшце мы дашлі да булы, папская була. Гэта, дарэчы, адзін з самых
самых старажытных, таксама разам з энцыклікай, то, што мы казалі, цыркулярныя лісты, што даслалі ўсім, була гэта было урачыстае такое прачытанне некага акта. Напрыклад, якісьці там юбілейны год распачынаўся, і, дарэчы, вось апошняя була, которая была это папы Францішка Misericordis Vultus, і там было якраз такі пра распачаць юбілейнага года. То есть була нешта абвяшчае і нешта як бы адкрывае, нейкі такі вось дакумент, які звязаны з падзеяй чымсьці, да? Папскія булы чаму называецца була? Бо это свінцовая пячатка, якой запечатывалася, там быў такі вось скрутак, ліст, запечатывалася, і ставілася, называлася була. Да? І ад гэтай пячаткі бярэ назва дакумент. Була, але цяпер яна ўжо менш распаўсюджаная, то есть вельмі рэдка ў касцёле можна сустрэць. Булы, насамрэч, яны маюць больш такі характар, таксама нейкі сімвалічны, і могуць штосьці, напрыклад, назва була, вось так, это металічная свінцовая пячатка для самай важнай урачыстыя падзеі, да? То, што мы казалі. Адміністрацыйную сілу альбо юрыдычную яна мае, але не такую, што там... Хаця вось гэтая була пра міласэрнасць крыху давала нам магчымасць увайсці ў гэты год, што азначае юбілей міласэрнасці, да? Чаму мы хочам яго перажываць? Вось. То бок була такі дакумент даволі рэдкі. З афіцыйных дакументаў вось цяпер там толькі адна була, вось калі бачым на беларускай мове, адна перакладзена. Можа штосьці там станаўленне нейкай там новай дыяцэзі ці штосьці таксама выдаецца була, але яна не перакладаецца на беларускую мову, не ўсё перакладаецца. То бок бываюць булы прыватныя такія для пэўнай... Да, больш для нейкай пэўнай часткі касцёла, ці штосьці там адзначаюць, штосьці святкуюць, вось, і тады выдаецца папская була. Навошта касцёл, таксама розныя ватыканскія куры, дыкастэры, пантыфікі выдаюць столькі дакументаў? Це цікавае пытанне. Сапраўды, дакументаў вельмі шмат. Калі возьмем нават пантыфікат святога Яна Паўла II, то столькі тысяч старонак будзе, бо ён выдаў аж 14 энцыклік, 14 апостальскіх адгартацый, ну там яшчэ і лісты апостальскія, і безліч іншых, там яго прамовы, і там казанні, ўсё гэта вельмі шмат. І пытанне, чаму, навошта? Ёсць ўсё ж такі клопат такі касцёла. Касцёл лічыць мэтазгодным прамаўляць, казаць некае, кіраваць штосьці важнае, да, пасланне. Так як мы казалі на пачатку, так да гэтага і вяртаемся, што на працягу гісторыі, на працягу стагоддзяў пастаянна выдаецца, і далей святыя айцы не стамляюцца, не спыняюцца, да? Усё ж такі выдаюць гэтыя дакументы, хоць цяпер папулярныя электронныя фарматы ўжо, не абавязкова на паперы мець. І вось ці як бы мэтазгодна, чаму так робіцца, да? Навошта? Усё ж такі тая асноўная думка, тая асноўная лінія, якая ёсць, хоць папа Францішак сам напісаў, што ўжо, напэўна, не чытаецца і не мае аж такой моцнай вагі, як калісьці. Гэтае папскае слова, навучанне, усё ж такі ляжыць на сэрцы, і ёсць гэтае нязменнае жаданне паказаць чалавеку, што можна жыць Евангелем, што варта жыць вось гэтым, вось гэтыя хрысціянскія асновы пераносіць на сучасны кантэкст, у сучасных умовах нашых, у нашай штодзённасці, і што чалавек не пакліканы да ізаляцыі, да адзіноты, смутку, страху, а што ёсць радасная навіна, добрая. І вось, і насамрэч кожны дакумент, вядома, па-рознаму это бывае. Якісь дакумент вельмі можа быць трапны і нават такі па зместу, а нейкія дакументы могуць быць такія неўдалыя, не заўсёды там, як бы людзі па-рознаму ўспрымаюць таксама, але ўсё ж такі это спроба касцёла, спроба пантыфікаў, супольнасці касцёла прамаўляць таксама і несці гэтае пасланне. Вось, якое, это патрэба такое, як бы Евангелле пераносіць не толькі проста, што мы маем гэты тэкст натхнёны, але таксама ёсць афіцыйнае навучанне, якое дапамагае ім жыць, яго інтэрпрэтаваць, рабіць актуальным у штодзённасці. Вось, я думаю, таму, што это для кожнага чалавека, вось энцыклікі, да, не толькі для веруючых, вось, але асабліва веруючыя могуць да гэтай крыніцы падыходзіць.
чэрпаць з гэтага. Хоць Што ў гэтым важнага для нас асабіста, для звычайных вернікаў, які сэнс гэта мае, гэта чаму трэба чытаць, разважаць, нейкім чынам інтэрпрэтаваць гэтыя дакументы кожнаму для самога сябе? Ну, я б не сказаў слова трэба, ўсё ж такі это заўсёды такая рэч, што варта, можа, магчыма, але, ну, так, Святы Отец выдае не просто так, что чисто выдали документ, ёсць, поставили на паліцу і все, і яго ніхто не читае. Не, менавіта гэта і зроблена, каб пераказваць праз слова, праз тэкст. Вось то, што Святы Отец мае, вось што, як ён бачыць сёння, да, ту візію хрысціянскага жыцця. Таму гэта нейкае такое, чаму варта, да, вось нейкая лучнасць, такая вось праява любові да касцёла, паслухмянасці касцёлу. Для святого Францішка, дарэчы, было вельмі важна. Ён казаў, я заўсёды буду падданы аўтарытэту папы рымскага і святому касцёлу. То есть гэта звязана з нашай верай, з аспектамі. Да? Мы верым, што Бог, вось Езус Хрыстус заснаваў касцёл, і гэты касцёл, як супольнасць збаўленых, трывае, як знак для народаў, знак для свету. І тое, што гэты касцёл, ну, як бы выдае, кажа, вось гэтыя тэксты, якія пішуцца, папа мае клопат, папа это робіць з такой вялікай айцоўскай такой пяшчотай і адвагай, заўсёды прамаўляе. Не дзеля таго, каб некаторыя так часамі думаюць, што кантраляваць альбо накідваць нейкія там нормы, нейкія вось як патрэбна, а як мы, напрыклад, не спаўняем, да, што часамі вось, але каб даваць арыенціры. Таму варта пазнаваць і адкрываць, бо гэта жывая плынь касцёла і жывая такая вось магістэрыум, это навучанне касцёла, яно ўвесь час развіваецца. Яно ўвесь час узбагачаецца, дапаўняецца, і некаторыя рэчы трансфармуюцца. То есть, напрыклад, 1000 гадоў таму, ну, напрыклад, вось цэлібат з'явіўся, да? Раней таксама не было. Ёсць нейкія, што мы дарастаем да нейкіх новых рэчаў, да? І пастаянна ёсць это таксама, што Дух Святы нас вядзе да паглыблення. Вось, таму якраз такі варта, каб ну, гэта ведаць і гэтым старацца таксама жыць. Не толькі проста ёсць слова Божае, Святое Пісанне, а ёсць таксама, як яго можна вось актуальна. Напрыклад, канкрэтна, да, Лаўдату Сі. Мы кажам пра экалогію. Экалогія можа быць, вось дбанне, клопат пра стварэнне, гэта канкрэтная праява любові да Бога. Вось папа, это Францыск кажа. То есть это практычна, это не то, што дбаць пра прыроду, гэта само ў сабе. Для нас, хрысціян, это азначае, што я шаную Божае стварэнне, я люблю Бога, бачу, адкрываю яго прыгажосць у тым, што вакол. І хачу пра гэта дбаць. Не хачу, да? Канкрэтныя вось гэтыя пасланні, якія можам адкрываць, можам для сябе знаходзіць у гэтых дакументах. Іх вельмі шмат. Яны для кожнага могуць быць таксама, ну, разнастайны. Камусьці будзе даспадобы гэта, камусьці іншае. Камусьці то, напрыклад, Аморис Летыцыя, это такі дакумент, адзін з самых вялікіх, буйных па змесце, але ён настолькі разнастайны, там такое багацце ўнутры, для сямейнага жыцця, напрыклад, адкрывання гэтай прыгажосці, быцця, вось та, што мужчына і жанчына адно з адным разам дапамагаюць адно аднаму ўзрастаць у сваёй ідэнтычнасці, да? Што это прыгажосць, што Бог задумаў гэта для шчасця, а не там, ну, то як бы ён это паказвае, адкрывае, і можа шмат людзей яшчэ жыве гэтымі троху, ну, не ведаю, нейкія такія канцэпцыі старыя яшчэ да сабору, та некая логіка даволі, можа быць, больш такога дысцыпліны, нейкай такой маральнасці. А новыя, як бы, словы пап паказваюць, вось, што рэчаіснасць это Божая можа так перажывацца, так інтэрпрэтавацца. Духу любові. Да, таксама і штучны інтэлект, пра які маю надзею, што будзем размаўляць, пра папу вось, не Бенедыкта, Льва Магніфіка Хуманітас. Штучны інтэлект это вялікае таксама дасягненне чалавека, якое варта дацаніць, што ёсць. Это таксама нейкі, ну, і плод, канешне, вось гэтага генія чалавечага, які Бог даў чалавеку, да? Розум, здольнасць развівацца, вынаходніцтвы, адкрываць штосьці. Настолькі ўжо навука развілася. Вось, і падыход да гэтага такі, вось, да, што паглядзець на это з добрага боку. Але таксама і нейкія канкрэтныя небяспекі, якія ёсць. Трэба паслухаць, што, ну, кажа Святы Отец, што кажа Ватыкан на гэты конт. А як асабліва для вас гэта адбіваецца на вашым жыцці? Можа быць, як сам брат Вадзім
прыйшоў да таго, што варта і трэба і хочацца чытаць дакументы касцёльныя? Ну гэта цікавы, сапраўды мой быў вопыт адзін. Калі это дзесьці ў пачатку маёй фармацыі манаскай ўжо, да, калі я стаў членам ордэна капуцынаў на пастулаце, помню, у Беларусі, у Польшчы, мне такія перыяды, калі мне было складана нешта зразумець інтэлектуальна ў плане веры, некаторых праўд, вось альбо штосьці там мне не згаджалася, як бы я не мог улажыць это ўсё в некую такую сістэму, каб вось гэта мне сумневы, тут я не разумею, тут чамусьці адзін кажа так, другі так, інтэрпрэтуюць по-рознаму. Вось я слухаў, пытаўся розных святароў і кніжкі чытаў, і тады я казаў пра это нейкія ваганні, сумневы інтэлектуальныя у веры, што мне не хапае нікага такого, вось як быццам бы, што так плаваю троху. І некаторыя людзі гэта патрабуюць, я маю аналітычны такі склад мыслення, поэтому мне часамі важна гэта. І адзін з братоў мне падказаў, паспрабуй не то што слухаць кожнага, бо я заўважаў вельмі шмат нестыковак, такіх як бы непаслядоўнасцяў. Адзін так, другі пярэчыць гэтаму. Паміж святрамі? Пропаведзі адно, як бы трэба глядзець у кантэксце заўсёды, але было складана як бы сістэматызаваць. І мне было патрэбна тады звярнуцца да навучання касцёла, бо гэты брат сказаў, паспрабую пачытаць апошнія дакументы, якія выдае касцёл, наконт вось там вера і маральнасць як бы беспамылковыя. То есть там якраз дарога як каталіцкая, як у нашай веры каталіцкая інтэрпрэтуецца, да, то ці іное. І атрымліваецца, што мне гэта дапамагло, таму што это як быццам бы нейкі аўтарытэт, у які я даверуся гэтаму, да, то есть як быццам бы тата табе кажа, слухай, паспрабуй так, вось як, напрыклад, мы кажам, апостальская дэградацыя, заахвочванне, да, заахвочванне, вот, аморыс летыцыя, перажывайце радасць любові у сем'ях, цешце, што вы сям'я, там это, што маеце дзяцей, разам можете быць. І таксама і тут я потом пачаў чытаць, і Бенедыкта, асабліва 16-га, наколькі мне гэта дапамагло, бо я пачаў звяртацца да гэтых дакументаў, да вось тых ватыканскіх дакументаў, і як да слова, якое да мяне прамаўляе хтосьці, вось, хто мне хоча падтрымаць і даць эту апору. Вось, таму тая думка, што ці не мелі бы мы адказаў, калі б не было святога айца, да, калі б не было ватыканскага, напрыклад, вось гэтага выдаўніцтва і дакументаў дыкастэрый розных, дакументаў сабораў, дакументаў пантыфікаў, да, і там сіноду, ці мелі бы мы адказы. І хтосьці там сказаў, што напэўна так, але зашмат адказаў, і было б тысяча невядома як. А тут маем канкрэтную сцежку, якую нам паказвае вось верым навучанне касцёла, таксама натхнёная, это частка традыцый. Традыцыя это як таксама штосьці жывое. Яно пастаянна Дух Святы нам дапамагае. Яно ёсць, што айцы касцёла, которые былі ў першых стагоддзях, фундамент, але таксама мы хочам у сучаснасці як бы адкрываць новае. Вось і Дух Святы дапамагае весці да праўды. І пастаянна, дзякуючы нават гэтым новым тэхналогіям, таксама это ёсць магчымасць узрастаць. Вось, то бок я асабіста зазнаў такой, не ведаю, для мяне это была радасць адкрыць, што ёсць папа рымскі, які штосьці прамаўляе, і гэта, што прамаўляла, вось, да мяне сапраўды трапляе. Вось, поэтому я ўжо далей на фармацыі заўсёды чытаў дакументы, і іншыя браты так казалі заўсёды маладзец. Напрыклад, там браў на медытацыю Евангелій Гаудіум. Так, дакумент вось папы Францішка, это як бы праграмны яго пантыфікату. То есть, як ён бачыць касцёл. І касцёл, які выходзіць, які евангелізуе, нясе Евангелле. Вось, это для мяне асабіста я браў. То есть, не то, што мы як супольнасць, так, але таксама кожны чалавек можа бачыць, як вось святы Отец хоча касцёл, это значит, што я частка касцёла і так магу жыць. Да, вось это, неяк так практыкаваць, увасабляць таксама, так? І вось, сапраўды, былі, канешне, у мяне таксама моманты, калі цяжкасці, напрыклад, з некаторымі дакументамі, але я пазней зразумеў, што важная паслухмянасць. Нам часамі здаецца, што, вось так, і тэолагі там некаторыя разважаюць, і што мы маем такую там традыцыю, што так было заўсёды, а папа бывае, што скажа нешта зусім, такое нязвыклае, нешта новае. Вось папа лацінаамерыканскі Францішак, ён казаў шмат, то, што для еўрапейцаў было незвычайным. То, што они не прызвычаліся да такіх нават, і стылю, і нават быцця, і тэалагічнага пэўнага мыслення на кірунку. І вось пэўная для мяне была таксама часамі барацьба, каб это прыняць,
Але вось тое, што мне заўсёды дапамагае францішканская інтуіцыя быць верным касцёлу. То есть нават калі ўнутры штосьці не згаджаецца, ўсё ж такі падпарадкавацца і падумаць, да, прыняць гэта. Таму што это беспамылковае. Вось у справах веры і маральнасці гэта наш моцны арыенцір, такі канкрэтны, трывалы. І ён можа моцна дапамагчы, сапраўды. Толькі калі мець гэты інтэрпрэтацыйны ключ. То есть дакументы варта чытаць трошку з такой развагай, разумець. Вось то, што мы распавялі, да, пра энцыкліка, там, адгартацыя, була, канстытуцыя. Кожны дакумент мае сваю спецыфіку, і трэба заўсёды задаць пытанне, хто піша, ці это там папа рымскі, ці сабор, ці дыкастэрыя нейкая выдае. Там далей, які это тып дакументу і каму ён адрасаваны. Тады мы ўжо больш будзем разумець, да, якім чынам да яго адносіцца. Вось, і спрабаваць, захвочваю таксама да чытання, пазнавання, навучання касцёла, бо это ўсё перакладаецца на беларускую мову і ёсць даступныя шмат дакументаў ужо. Гэты дакументы нават і я записываю у аўдыо. Потом вось, дзеля таго, каб была магчымасць гэта заўсёды праслухаць, вярнуцца. І сам я даволі часта вяртаюся, і мне это дае натхнення. Дае нейкія такія новыя імпульсы, думкі, каб сапраўды вось бачыць, што Святы Отец мае мудрасць гэтую, такую, якая яна звышнатуральная, насамрэч. Хаця, можа, не заўсёды нам это падаецца слушным, а потом аказваецца праз нейкі час, што вельмі цікавая інтуіцыя. Дарагія слухачы, гледачы YouTube-канала Радыё Марыя, вось, мне падаецца, зараз вы і пачулі такую квінтэсенцыю таго, гэты глыбокі змест, які мы хацелі вельмі ўкласці ў гэты новы цыкл перадач. Мы запрашаем вас ісці гэтую сцежкаю, дарогай веры, не збочыць яе, і каб трымацца яе, каб не залезці ў нейкае балота, не захраснуць у нейкіх там хмызняках, нам трэба мець гэтую нейкую светлую сцежку, якая дапаможа нам утрымацца. І мы запрашаем ісці па ёй разам з братам Вадзімам Войцікам. Шчыра скажам, што мы яшчэ шукаем гэты фармат, у якім будзем рабіць гэтую перадачу. Мы запрашаем вас задаваць ваши пытанні. І вот падчас гэтай перадачы, мне падаецца, у нас яшчэ нарадзілася такая, разам бачу па брату Вадзіму, думка пра тое, што ў гэтым цыкле будуць асвячацца не толькі дакументы папы Льва XIV, як гэта спачатку мелася на ўвазе. Але я думаю, што мы і звярнемся да тых значных, знакавых для нас каталікоў дакументаў, якія выдавалі і папярэднія папы таксама. Брат Вадзім, захвочвайце, слухаць і глядзець, задаваць пытанні, калі ласка. Ну, вось это, дарагія слухачы, гледачы YouTube-канала таксама. Запрашаю вас на гэты шлях. Будзем трошку спрабаваць увайсці ў змест канкрэтных дакументаў, якія выдаюць папы рымскія, так, касцёл. І гэта хочам рабіць з такой цікаўнасцю, каб адкрыць трошку, убачыць, паглядзець, што там Святы Отец кажа, каб таксама гэта датычыла нашага жыцця. Будзем спрабаваць менавіта не нейкія такія абстрактныя разважанні, але трошку вось як у наш кантэкст таксама гэта уцелавіць, паглядзець. І варта там, я думаю, што часамі не баяцца адкрыць які-небудзь дакумент, можа хоць трошку яго прачытаць і паспрабаваць, таму што гэта таксама вялікі скарб касцёла, нават калі не заўсёды зразумелыя, але мы будзем спрабаваць з вамі увайсці ў змест, каб яго трошку так раскусіць, убачыць. У змест якога дакумента мы будзем паглыбляцца ў наступнай перадачы? У наступнай перадачы хачу запрасіць каб прыглядзецца крыху да апостальскай адгартацыі, першага афіцыйнага дакументу, які выдаў папа Леў «Дилексите». Вось, які напісаў, у большасці напісаў папа Францішак, а папа Леў яго атрымаў як бы ў спадчыну, трошку зрэдагаваў, таксама дадаў некаторыя рэчы і таксама выдаў год назад на святого Францішка. Вось, і гэты дакумент, які будзе распавядаць пра любоў да бедных.
Сачыце за раскладам, чакайце ў эфіры наступны выпуск перадачы «Што сказаў папа». Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечные. Амен. Што сказаў папа? Разглядаем ватыканскія дакументы разам з братам Вадзімам Войцікам. Ecumenimus